Вітаю вас, шановне господарство. Гэта клуб Хельсінг і я яго кіраўнік Вейсо Одісоў. Апошнім часам стало модно здымаць распаковку посылок на відэакамеру ў рэжыме онлайн. Не будем адставаць ад трендаў і распакуем сваю посылку, якая мне прыйшла ад вытворцы LSD Electronics. Я себе заказал два макета для интеграции M4 Honey Badger. У меня уже есть один такий макет, ось ён. Але ён першых выпускаў, і у яго не працуе затвор, перазарадка на кнопку. У новых макетах ужо зроблена перазарадка на затвор, і каб мой перфекцыяніст не пакутваў, я вырашыў сабе заказаць новы макет і зрабіць яго інтэграцыю электронікі. Так як перазарадка ўжо на затвор, я папрасіў вытворцу, каб яны не рабілі дзірачку пад кнопку перазарадкі, бо ўжо ёсць затвор, і папрасіў не рабіць дзірачку пад гнездо зарадкі, бо мне не падабаецца месца, дзе яно размешчана. І калі я буду выкарыстоўваць устроены акумулятор, то гнездо зарадкі зраблю на магазине, альбо скарыстаюся батарэйкамі, як у выпадку з гэтым макетам. Вось. Ну што ж, давайте паглядзім, ці супадуць мои чаканні з тым, што мне прыслалі у пасылкі. Звычайна для транспартировки посылок выкарыстоўваем транспартную кампанію KIT, але гэтым разам яны не захацелі адпраўляць пасылкі, якія унутры могуць быць падобныя на зброю, і таму скарысталіся транспартнай кампаніяй Энергія. Вось праз 3 тыдні чакання яна да мяне дайшла. І давайте пачнем яе распаковывать. Так, ну что, погнали. Опа. Отчиняем. Так. Опа. Опа. Итак, перший макет. Ось яны, як і абяцалі. Дірачкі под кнопку няма. Дірачкі под гнездо няма. Так, давайте поглядим. Ось гэты макет ужо ідзе з новым прыцэлам, прыцэльнымі прыстасаваннямі іх уласнай вытворчасці. І ось як вы бачыце, ось я толькі зараз заўважыў, яны зрабілі цэв'ё з уласнай вытворчасці, яно ўжо печатаецца на 3D принтеры. У самых першых макетах цэв'ё было ад страйкавай вінтоўкі, алюміниевая, силумин, то тут яно ўжо пластиковая. І ось планка верхняя таксама ўжо пластиковая. То есть так, ну ось затвор. Прыемна пружыніць. Так. Ну давайте поглядим далей. А що затвор раздвигаецца, але вельмі цяжка. Мабыць, і яны тут нешта змянілі. Ну, будем параўноўваць. Ось тут ён вельмі проста ад'язджае. Так. Магазин. Ён таксама змяніўся. Ну, у іх таксама уласнай вытворчасці, як і на першых абразцах. Ну, да, магазин, як яны адлівалі у сваім цеху, так і працягваюць адліваць. Так, ось прыклад туго складаецца, мабыць, ён яшчэ распрацуецца. Ну, поглядим. Так. Ну, добра.
Так, давайте. Ну ось я ще хочу сказати, що прицели уласної витворчості і вони регулюються. Ось тут мушка, целик рухается влево-вправо, мушка двигается вверх и вниз. Так, ну давайте поглядим, что я там еще нам поклали. Это был первый макет. Другий макет. Так, тут, конечно, чомусь макеты мокрые, успотели. Тут легкая такая вильготь. И тому ось амаль что 3 тижні ехала, так тут коррозия уже приелася. Треба их просушить. Так, ну а як тут? Ось тут приклад повольно рухається. Так. Затвор. Угу. Так, другий макет. Так, что еще у нас у коробочки есть? Упаковочный материал. Упаковочный материал. Упаковочный материал. Так. Пакетики. Бумага. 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 Так, что у нас тут? О. А это у нас затворы для дельты. У одного з використальників гэтага макета пружина пробила ось гэты абмежаватель, як я разумею. І ну, затвор больше не утыкаецца у пружину, і таму ён не працуе. І вось я попросил, каб яны выслали мне замену по гарантии. Замену прислали. Так, ну ось тут бачите, сам затвор напечатан на 3D принтере. Внутри есть металличная уставочка для большей крепости. Так, ну добре, добре. Угу. Так, за затвори дякую. Надошлю їх у Гомель. Так, ось вони ще прислали мені запасні датчики у пов'язку. Ну, так само, у одного з користувачів закоротило датчик при невияснених умовах. Ну і він перестав працювати. По гарантії прислали заміну. Так само, дякую. І ось. Все. Як ви бачите, гэта все, што яны паклалі мне ў коробку. Ну і ось на гэтым этапе мяне вельмі смушчае, што яны не паклалі мне ну, обваживание, то есть замочек уключения, ось тут нема диода RGB. Ну, так, давайте поглядим. Может, яны внутри знаходяцца у мешочку, бо без гэтай мелочи будзе вельмі сумна. Так, откручиваем крепежные болты. Так, тут ослабим крышечку. Ну ось. Открылося. Так, ну ось, давайте я вам покажу, як тут у них зроблений затвор. Бачите на відео? Ось. По трубе ходит затворная рама. Ну, конструкция довольно-таки надійная.
гэткая не зламаецца. Тут няма чаму ламацца. Так, ну вось провод ад выпраменніка. І да, яны мне не паклалі, то есть яны не усталявалі мікрапераключателі. Ось тут на курок мікрык не поставили, на затвор мікрык не поставили, замочек не поставили, уключение. RGB дыёд не паклалі. А на ўсіх прошлых макетах, што мне попадались у руки, яны гэта ўсё дакладалі. Ну, ось такой нежданчик. Прыйдзецца тут на месцы дакупаць гэтыя рэчы. Але я яшчэ пагляджу, якое у них апісанне на сайце. Мабыць, і не павінны яны былі гэтыя элементы класці. Але нешта мне памятаецца, што усю гэту мелачоўку обычно кладуць. І вам застаецца толькі падвучыць плату і уставіць акумулятор, і можна карыстацца. А вось тут такі недаўкамплектаваны макет. Чым я вельмі здзіўлены. І крышачку мяне гэта разачароўвае. Так, ну давайте поглядим. Может, у другим макете внутри яны поклали. Ну-ка. Хотя. Не, там тоже ничего внутри не брынкае. Ладно. Добро. Ну, ось такие два макеты яны мне прислали. Чаканне крышачку не супало с тем, что там есть. У часто, што яны звычайна усе гэты мікрапераключателі і замочкі да макетаў дадаюць. У гэты раз яны іх не дадалі. Так, ну і як вы ўжо зразумелі, гэтыя два макеты будучыя героі ў маіх наступных відэа па інтэграцыі электронікі. Як я ўжо казаў, адзін я зраблю з электронікай LCD Electronics. Гэта будзе мой макет. А другі макет мяне попросили інтэграваць унутры электроніку. Адзін з гульцоў дружыны Anubis, клуб Polygon B7, вырашыў набыць сабе асабістае абсталяванне. Дзяўчына Катя Каліна, ёй спадабаўся вельмі макет М4. Вось яна яго набыла. Але электроніку унутры мы будзем усталёўваць ад лазервара. Вот яна ўжо і павязку лазервараўскую набыла, и выпраменник Parallax, ну и плату, вот такая плата 9-го поколения. И вот эту электронику я буду усталёўваць у макет. Так что чакайце наступных відэа. Спадзяюся, яны вам спадабаюцца. Дзякуй за увагу. До новых сустрэч.